На падрыхтоўку горада да фестывалю кірмашу плануецца накіраваць каля 6 мільёнаў рублёў. Зараз ідзе работа над праектамі. Папярэдне ў планах на рэканструкцыю значыцца каля 30 розных аб'ектаў. Гэта асфальтаванне каля 8 кіламетраў цэнтральных вуліц з уладкаваннем на іх тратуараў. Таксама будуць адрамантаваны каля 15 кіламетраў грунтавых гарадскіх дарог. Капітальны рамонт чакае 2 сярэднія школы, бальніцу, дзіцячы сад. Цэнтр дзіцячай творчасці, які цяпер размяшчаецца пад адным дахам з краязнаўчым музеем, пераедзе ў асобны будынак. У сваю чаргу музей горада стане паўнаўладным гаспадаром гістарычнага будынка 1936 года, дзе ён цяпер і размяшчаецца. Адзін з самых значных аб'ектаў, які горад атрымае дзякуючы дажынкам – Дом культуры. Пад гэтыя мэты будзе рэканструяваны былы кінатэатр «Зара» на плошчы Давіда. Да гэтага часу ў горадзе не было сапраўднага дома культуры. Амаль 70 гадоў ён размяшчаецца ў будынку былога касцёла. З гэтага года абласное свята хлебаробаў у рэгіёне вырашана праводзіць у малых гарадах. Аб гэтым паведаміў старшыня абласной выканаўчай улады Анатоль Ліс падчас прэс-канферэнцыі для журналістаў рэгіянальных СМІ. Такое рашэнне выклікана тым, што дажынкі – гэта не проста свята працаўнікоў вёскі, але і важны сацыяльны праект, адзначыў кіраўнік вобласці. Выбирая тот или иной населенный пункт для проведения фестиваля, мы одновременно решаем ряд социальных задач. Прежде всего мы выделяем средства это на дороги, на ремонт школ, больниц, объекты культуры, спорта. В Давидгородке то же самое будет. Вот в бюджете мы предусмотрели на этот год около 6 миллионов рублей. Почему мы перешли вот на бывшие районные центры? Потому что у нас в районных центрах, ныне существующих, уже во всех дожинки прошли. Где республиканские, где областные. Поэтому, конечно, хотелось бы подтянуть и бывшие районные центры. Такі гонар першым з былых райцэнтраў прыняць абласныя дажынкі сёлета выпаў на Давідгарадок. Горад з 900-гадовай гісторыяй, адзін з гарадоў старажытнай тураўскай зямлі.